Отца и Сына и Духа Святого. Ласка нашего Пана Иисуса Христа, любовь Бога Отца и едность Духа Святого, нехай будут з усіми вами. Дорогие сестры и браты, сегодня у литургии Костела означаем четвертую Великодную неделю, так само называем ее неделей доброго пастыра. Почуем слово, у яким Jezus звертається до своїх учнів, кажучи, що Він з'являється добрим пастирем, який ведає своїх овечок, кожною по імені. І цими овечками з'являємося ми, кожен з нас, тому що Ісус ведає кожного з нас. Ісус віддав своє життя за кожного з нас і сьогодні хоче так само вести кожного з нас, хоче промовляти до серця кожного з нас для того, щоб ми ведали, куди йти, як мели жити, як мели імкнутися до святості. І сьогодні під час цієї святої мши молимося за всю нашу парафію, просячи в потрібних ласках для кожного з нас, щоб ми всі вміли слухати голосу нашого пастира Ісуса Христа. Так само чергова нагода для радості. Сьогодні ми приймемо у супольність Костела нового чоловіка, який прийме хрест во ім'я Святої Тройці. Дорогі батьки, яке ім'я ви вибрали для свого дитяті? Чого ви просите у Костела Божого для Вікторії? Дорогие батьки, просячи хросту для вашего дитяти, ці усвідомляєте ви, що приймаєте на себе обов'язок виховати його у віри, каб, заховуючи Божие заповіді, яно любила Бога і ближнього, як нас навчив Ісус Христос? А ви, хростні, ці готові допомагати батькам гэтага дитяти виконувати їх обов'язок? Вікторія, Костел Божий приймає тебе з великою радостю, ад його ім'я я позначаю тебе знаком крижа. Пасля мяне гэтым жа знакам Христа Збаўцы цябе пазначаць бацькі і хросныя. Молимся. Усемогутный вечный Боже, приведи нас до уделу радости небесной, каб мы, як покорная паства, дошли до Твоего владарства.
куды раней прыйшоў наш пераможны пастыр, які з табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Читание книги Деяў апостолаў. У тыя дні Пётр, напоўніўшыся Духам Святым, сказаў: «Правадыры народу і старэйшыны, калі нас сёння дапытваюць за добры ўчынак, дзякуючы якому гэты хворы чалавек выздаравеў, то няхай будзе вядома вам і ўсяму народу ізраільскаму. Гэты чалавек стаіць перад вамі здаровы, дзякуючы імені Езуса Хрыста з Назарэту, якога вы укрыжавалі, і якога Бог уваскрасіў з мёртвых. Ён камень, які вы, будаўнікі, адкінулі, але ён стаўся галавою вугла, і няма ні ў кім іншым збаўлення, бо няма іншага імя пад небам, дадзенага людзям, у якім маглі б мы атрымаць збаўленне». Гэта Слова Божае. Камень, откинутый будовниками, стал головою вугла. Камень, откинутый будовниками, стал головою вугла. Хвалите Пана, бо Он добрый, бо навеки милосердность Ягоная. Лепш складать надею на Пана, чим сподіватися на чоловіка. Лепш складать надею на Пана, чим сподіватися на вельможних. Камінь, откинутий будовниками, став головою вугла. Славлю Тебе, бо Ти мене почув і став моїм збавленням. Камінь, откинутий будовниками, став головою вугла. Пан учинив гэта, і дивно яно у очах наших. Камень, откинутый будовниками, став головою вугла. Благословленный, кто иде у имя Пана, благословляем вас с дому Пана. Боже мой, буду звеличивать Тебе. Дякуйте Пану, бо Он добрий, бо Його милосердность навеки. Камень, откинутый будовниками, став головою вугла. Читание першага паслання святого апостола Яна. Умілаваныя, глядзіце, якую любоў даў нам Айцец, каб мы былі названыя дзецьмі Божымі, і імі з'яўляемся. Свет таму не ведае нас, што не спазнаў Яго. Умілаваныя, цяпер мы дзеці Божыя, але яшчэ не выявіліся, чым будзем. Ведаем, што калі выявіцца, то будзем падобнымі да Яго, бо ўбачым Яго, якім Ён ёсць. Гэта Слова Божае. Аллилуйя,
пастир, кажа пан, і ведаю овечок моїх, а мої ведають мяне. Аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія паводле Яна. У той час Єсус сказав: «Я добрий пастир. Добрий пастир віддає життя своє за овечок. А наймит і не пастир, якому не належать овечки, коли бачить, що приходить вовк, кидає овечок і утікає, а вовк хапає і розганяє їх. Утікає, бо він наймит і не клопотиться про овечок. Я добрий пастир і ведаю своїх, а моє ведають мене. Як мене ведає Отець, і я ведаю Отця. І життя своє віддаю за овечок. Ёсць у мяне іншыя овечки, якія не з гэтага двара. І гэтых мне трэба прывесці, і яны будуць слухаць голас мой, і будзе адзін статак і адзін пастыр. Затое любіць мяне Отец, што я аддаю жыццё сваё, каб узяць яго зноў. Ніхто не адбірае яго ў мяне, але я сам аддаю яго. Я маю ўладу яго аддаць і маю ўладу зноў узяць яго. Такую запаведь я атрымаў ад Айца майго». Гэта слова Пана. Дорогие, неделя добрага пастыра з'яўляецца таким момантам, калі можам сабе ўявіць Хрыста як пастыра, як таго, хто клапоціцца пра свой статак. І думаю, што большасць з нас бачыла дзесьці розныя, можа, абразкі, дзе Езус трымае на сваіх руках авечку, і гэты позірк авечкі, позірк Езуса на гэтых вобразах, ён як бы напоўнены такой спагадлівасцю, зычлівасцю, дабрынёй. І думаю, што не заўсёды у нашым штодзённым жыцці хапае такога уяўлення пра Хрыста як добрага пастыра. І думаю, што гэтая нядзеля, якая паказвае нам чарговы раз на Езуса, як на таго, хто з'яўляецца пастырам. І гэтая нядзеля дае магчымасць нам таксама задумацца над тым, хто ж такі добры пастыр. Думаю, што ў нашай культуры не шмат можна уявіць сабе добрага пастыра. Для народу ізраільскага гэты тэрмін быў намнога больш блізкі. Мяне асабіста дзесьці з дзяцінства пастыр гэта той, хто там дзесьці калхозных кароў пасвіць, там электрапастух, розныя іншыя рэчы. І не зусім гэта добрая асацыяцыя, якая, думаю, што ў многіх з нас дзесьці ёсць у галовах. У культуры народа ізраільскага і народа ўсходу пастыр гэта той, хто меў свой статак, вялікі статак, ці большы, ці меншы, гэта ўжо не аж так важна. Але гэтыя пастыры, якія мелі свае статкі, яны вельмі часта пакідалі дамы, пакідалі свае сем'і і ішлі для таго, каб гэтыя статкі мелі што есці, ішлі шукаць пашу, і часам выходзілі на тыдні, на месяцы, і толькі пазней вярталіся дадому. І, канешне, розныя небяспекі маглі там іх чакаць у гэтай дарозе. Канешне, калі адзін чалавек
ён больш, скажам так, спраўны, а калі з ім яшчэ там пару соцен тых самых авечак, за якіх ён бярэ адказнасць, якія таксама з'яўляюцца для яго і сям'і крыніцай жыцця, гэта ўсё нашмат цяжэй і вельмі непроста. Але Езус сёння, называючы сябе добрым пастырам, паказвае у гэтым параўнанні да пастыраў, якіх ведалі людзі тагачасныя, паказвае сябе як пастыр, які ведае сваіх авечак. І зноў жа, калі вяртаемся да нашага жыцця, то вядома, што для кожнага з нас, ці кожны з нас мае у сваім жыцці розныя досведы пастыраў. Гэта могуць быць розныя людзі, якія для нас могуць адыгрываць нейкую ролю, могуць гэта быць нейкія лідары, кіраўнікі дзяржаў ці яшчэ хтосьці. Тых, каго мы тым ці іншым чынам слухаем, можа, звяртаем увагу і так далей. Але часам маем свядомасць таго, што гэтыя пастыры не заўсёды вядуць нас тымі шляхамі, якія сапраўды для нас найлепшыя, якія для нас сапраўды вядуць да шчасця. Езус, калі гаворыць пра сябе, што ён з'яўляецца добрым пастырам, то ён ведае, пра што ён гаворыць. Ён ведае пра тое, як павінен выглядваць шлях гэтай авечкі, як павінен выглядваць шлях да сапраўднага шчасця. І калі ён гаворыць пра тое, што я ведаю кожную авечку па імені, я ведаю кожны голас, то гэта сапраўды так, таму што Езус аддаў сваё жыццё за кожнага з нас, таму што ён палюбіў кожнага з нас. І гэтая сувязь праз Езуса з Айцом, яна для кожнага з нас мае сапраўды неверагодную каштоўнасць. І сёння, калі мы удзельнічаем, таксама з'яўляемся сведкамі чарговага хросту дзіцяці, якое прымаем у супольнасць касцёла, Вікторыі. Гэта таксама на яе прыкладзе маем магчымасць усвядоміць сабе тое, што праз хрост мы сталіся гэтымі узлюбленымі дзецьмі Бога, праз Езуса Хрыста, праз таго, хто адкупіў нас, праз таго, хто аддаў сваё жыццё за нас, таму што добры пастыр, які любіць сваіх авечак, гатовы аддаць сваё жыццё для таго, каб іх абараніць ад зла, абараніць ад граху, абараніць ад небяспекі. І ў гэтым заключаецца гэтая рыса добрага пастыра, якім для нас з'яўляецца Езус Христус. Таму сёння з удзячнасцю хочам слухаць гэтае слова, якое Езус кіруе да кожнага з нас. Слова пра добрага пастыра, слова, якое напаўняе надзеяй, слова, якое дае такое пачуццё бяспекі і Божай любові, якая не пакідае нас, не пакідае ў сваім слове, якая дае гэтае спадзяванне на тое, што нашае жыццё заўсёды мае сэнс у вачах Божых. Міма таго, што, можа, часам мы падаем, міма таго, што мы часам адыходзім, добры пастыр робіць усё для таго, каб мы сапраўды мелі ўдзел у гэтым Божым валадарстве. Ён нас ні да чога не змушае. Ён дае нам заўсёды свабоду выбару, дае і запрашае нас да гэтай аўчарні, якой з'яўляецца супольнасць касцёла, супольнасць хрысціянаў, для таго, каб мы адчувалі сябе тут бяспечна, для таго, каб мы адчувалі сябе тымі, што нас любіць Бог, што Ён ніколі нас не пакідае. Амен. Зараз устанем. Дарагія браты і сёстры, просім нашага Пана Езуса Хрыста быць міласэрным да гэтага дзіцяці, якое прыме ласку хросту, да яго бацькоў, хросных і ўсіх ахрышчаных. Молімся, каб у таямніцы Тваёй смерці і ўваскрасення Ты праз хрост адрадзіў гэтае дзіця і далучыў яго да святога касцёла. Цябе просім.
Молімся, каб праз хрост і канфірмацыю Ты зрабіў яго верным вучнем і сведкам Твайго Евангелля. Цябе просім. Молімся, каб праз святасць жыцця Ты прывёў яго да радасці нябеснага валадарства. Цябе просім. Молімся, каб бацькі і хросныя былі для гэтага дзіцяці добрым прыкладам веры. Цябе просім. Молімся, каб заўсёды захоўваў яго сям'ю ў Тваёй любові. Цябе просім. Молімся, каб ва ўсіх нас Ты аднавіў ласку святога хросту. Цябе просім. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас. Святы Яне Хрысцителю, святы Юзафе, святыя Пётра і Паўле, усе святыя Божыя, усемагутны вечны Божа, Ты паслаў у свет свайго Сына, каб Ён адхіліў ад нас моц сатаны духа няправеднасці, а чалавека, вызваленага з цемры, перанёс у цудоўнае валадарства Твайго святла. Пакорна молім Цябе, каб Ты, вызваліўшы гэтае дзіця ад першароднага граху, учыніў яго святыняй Тваёй велічы і месцам прабывання Духа Святога, праз Хрыста, Пана нашага. Амінь. Дарагія браты і сёстры, вы ведаеце, што праз таямніцу вады Бог адарыў вернікаў паўнатою свайго жыцця. Таму скіруем да яго нашыя думкі і аднадушна молімся, каб з гэтай крыніцы Ён пажадаў праліць сваю ласку на гэтае выбранае дзіця. Праз таямніцу гэтай асвечанай вады спашлі ласку духоўнага адраджэння Тваёй слузе Вікторыі. У веры Касцёла, якую ў веры Касцёла Ты паклікаў да хросту, каб яна мела жыццё вечнае, праз Хрыста, Пана нашага. Амінь. Дарагія бацькі і хросныя, праз сакрамент хросту прынесенае вамі дзіця атрымае як дар Божай любові новае жыццё з вады і Духа Святога. Старайцеся выхоўваць яго ў веры так, каб гэтае боскае жыццё было захаванае ад заразы граху і магло няспынна ўзрастаць у вашым дзіцяці. Калі ж вы, кіраваныя вашай верай, гатовыя прыняць на сябе гэты абавязак, то, узгадваючы свой уласны хрост, адрачыцеся ад граху і вызнайце веру ў Езуса Хрыста, бо гэта вера Касцёла, у якой прымае хрост вашае дзіця. Ці выракаецеся граху, каб жыць у свабодзе дзяцей Божых? Выракаюся. Ці выракаецеся ўсяго, што вядзе да зла, каб грэх не панаваў над вамі? Выракаюся. Ці выракаецеся сатаны, галоўнай прычыны граху? Выракаюся. Ці верыце у Бога Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі? Веру. Ці верыце ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, народжанага з Дзевы Марыі, замучанага і пахаванага, які ў вас скрозь памерлых і сядзіць праваруч Айца? Веру. Ці верыце ў Духа Святога, святы Касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела і жыццё вечнае? Гэта наша вера, гэта вера Касцёла, вызнаваць якую наш гонар у Езусе Хрысце, Пану нашым. Амінь. Ці хочаце вы, каб Вікторыя прыняла хрост у веры Касцёла, якую мы ўсе з вамі толькі што вызналі?
Вікторія, я Тебе хрещу у ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амин. Хвала Отцу і Сину і Духу Святому, як була справедливо. Усемагутны Бог, Айцец Пана нашага Езуса Христа, які вызваліў Цябе ад граху і адрадзіў з вады і Духа Святога, сам намашчае Цябе хрызмам збаўлення, каб Ты, далучаная да Яго народа, прабывала ў Христе, святару, прароку і валадару на жыццё вечнае. Амин. Вікторія, ты стала новым стварэннем і апранулася ў Хрыста. Няхай гэтае белае адзенне будзе для цябе знакам годнасці дзіцяці Божага. З дапамогаю слова і прыкладу блізкіх нясі яе незабруджанай у жыццё вечнае. Амин. Прыміце святло Хрыста. Вам, бацькі і хросныя, давяраецца падтрымліваць гэтае святло, каб вашае дзіця, асветленае Хрыстом, заўсёды паводзіла сябе як дзіця святла і, трываючы ў веры, магло выйсці насустрач прыходзячаму Пану разам з усімі святымі ў небе. Аплодисменты для дома Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог, Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костюлу Святого. Пані наш Божа, учені, каб ми заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру. Няхай няспыннае дзеянне ласкі і адкуплення стане для нас крыніцаю вечнай радасці праз Хрыста Пана нашага.
Pan z wami. I z duchem Twoim. Ugoru sercy. Uznajmy na Pana. Podziękuję Panu Bogu naszemu. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як нашая Пасха. Ён перамог грэх і смерць, аднавіў усё стварэнне, а нам вярнуў страчанае жыццё. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі śpiewajuć Tobie himn chwały, niespynna usklikajuczy. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, полные хвалы Твоей. Просанна на вершине, благословленный Той, кто приходит в имя Бога. Просанна на вершине. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Jesús Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Jesúsa Христа. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе
про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Ojcze Всемогутny, у едности Духа Świętego, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Называемся детьми Божьими, и ими являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, но избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольные от граху и захованные от усялякого неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прысця збавцы нашего Иисуса Христа. Вот Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарыть Его супокоем и едностью, яки живешь и владарыш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світ, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світ, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світ, одари нас супокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, щасливые покликаные на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб я вошел, а не скажи только слово, и ничего здоровья душа моя. Паўстаў з мёртвых добры пастыр, які аддаў жыццё за авечак сваіх, і памёр, каб нас збавіць. Аллелуя. З'яв'ятки молодыя, що прийшли з радосних співом алілуя.
Молимся. Боже, добрый пастырь, глянь ласкаво на Твой статок, приведи на вечную пашу Твоих овечек, яких Ты откупил каштовною кровью Твоего Сына, які живе и владарить на веки вечные. Дорогие, послухайте яшчэ, калі ласка, аб'явы на наступны тыдзень. Шчыры дзякуй за кожную дапамогу і ахвяру на карысць касцёла і кляштара. Дзякуй усім, хто прычыніўся да арганізацыі урачыстасці святарскага пасвячэння нашага брата Паўла Кузьміча ў суботу. Дзякуем усім вам за супрацоўніцтва, за зычлівасць і ахвярнасць. Сёння пасля вячэрняй святой імшы ў 18 гадзін адбудзецца канцэрт, які для нас падрыхтавалі навучэнцы і выкладчыкі нашага музычнага каледжа імя Агінскага, і запрашаем тых, хто хацеў бы культурна правесці вечар. Таксама яшчэ пра культурныя справы. Усіх, хто любіць маляваць, выразаць, вышываць, майстраваць, таксама запрашаем да удзелу ў такім конкурсе на тэму «Мой касцёл». Вось, да удзелу прымаюцца работы любога памеру з выявай касцёла Святога Піо, а значыць нашага касцёла, вось, зроблены ў любой тэхніцы, там фламастарамі, фарбамі, там ці іншымі аплікацыямі, выцінанкамі. Вось, і гэтыя работы можна прыносіць да нас тут ці ў закрыстую, ці ў краму да 12 мая. Вось, і пазней у межах выставы будзе праводзіцца конкурс на лепшую работу сярод малодшых удзельнікаў двух узроставых груп з 8 до 13 і з 14 до 17 гадоў. Вось, канешне, да таго, каб маляваць, запрашаюцца ўсе, але конкурс будзе толькі сярод малодшых. Таму запрашаем вось да гэтага удзелу у гэтым конкурсе. Ужо ёсць некаторыя творы мастацкія, которые прынеслі нам прыгожыя. Дзякуй тым, хто ўжо прыняў удзел, і яшчэ чакаем далей. Вось, пазней таксама для пераможцаў будуць прызы. Яшчэ не ведаю, якія, але думаю, што дастойныя. На наступным тыдні у братоў капуцынаў рэкалекцыі, таму паедзем навяртацца, прабываць разам, слухаць рэкалекцыяніста, разважаць Божае Слова. А ў сувязі з гэтым таксама, як штогод, да суботы, да вячэрняй святой імшы, ад панядзелку святой імшы ў нашым касцёле не будзе. Вось, кожны год мы выязджаем на рэкалекцыі, таму просім зразумення і малітвы. У нашай інтэнцыі мы будзем мець магчымасць, каб маліцца за вас на працягу гэтага тыдня. Вось, таму, калі якіясьці пытанні, канешне, можна па тэлефоне альбо там у суседнюю парафію святога Юзефа. На гэтым тыдні мы адзначаем у сераду 24 красавіка успамін святога Фіделіса Сігмарынгенскага, у чацвер 25 красавіка свята святога Марка Апостала, у панядзелак праз тыдзень 29 красавіка свята святой Кацярыны Сіенскай, панны і доктара касцёла, апякункі Еўропы. У гэты дзень свае імяніны адзначае наша сястра Кацярына. За яе маліцца будзем у наступную нядзелю падчас святой імшы о 12 гадзіне. Таксама на наступным праз тыдзень у сераду 1 мая з нашага касцёла будзе арганізавана пілігрымка на сустрэчу касцёльных рухаў і супольнасцяў у Буцлаве. Гэта ў рамках вось гэтай навенны, арганізаванай праз нашу архідыяцэзію і плану вызначанага мітрапалітам Юзефам. Там вось 1 мая можна будзе паехаць усім удзельнікам рухаў і не толькі касцёльных рухаў. Выезд у 9 гадзін, вяртанне ў 18. Вось, і кошт такой паездкі будзе 20 рублёў каштаваць. Можна будзе падчас гэтай сустрэчы пазнаёміцца з касцёльнымі рухамі, іншымі, не толькі тымі, якія ёсць у нашай парафіі. Вось, і запісацца можна будзе у закрыстыі ці ў краме, каб паехаць на вось гэтую пілігрымку.
Таксама адносна аб'яву, якія мы ўжо тут некалькі тыдняў рабілі, мы ўсе хочам, каб наш касцёл быў самым прыгожым не толькі ў маладзечні і раёне, але можа і таксама на якойсьці большай тэрыторыі. Таму просім чарговы раз вашай дапамогі падчас працаў, якія мы запланавалі. І ўжо, як бачылі, з гэтага боку абкладваецца цокаль камнем. І тым камнем, які быў тут у нас, ужо шмат гадоў ляжаў у падвале, трошкі дакупілі, таму што яго не хапае. Плануецца таксама ўсталяванне касцёльнай брамы. Ужо ёсць праект, парафіяльная рада бачыла гэты праект брамы. Думаю, што будзе дастойная, прыгожая і будзе такой таксама малой архітэктурнай канструкцыі, якая яшчэ больш надасць такой прыгажосці і такой неагатычнай нашаму касцёлу. Таксама плануецца, яшчэ няма праекта дзвярэй, усталяванне дзвярэй уваходных. Зноў жа, як бачыце, таксама яшчэ і аказалася, што і сходы цэнтральныя трэба рамантаваць, таму што трошкі не па тэхналогіі былі зробленыя, таму трэба будзе знімаць гэты камень, чысціць яго і пазней гідраізаляцыю рабіць і зноў прыклейваць ужо так, як трэба. Ну і вядома, што гэта патрабуе таксама матэрыяльных нейкіх укладанняў і дастаткова недзяшовых. Таму звяртаемся аб дапамозе, калі хтосьці хацеў бы, можна ў закрыстыі ці ў краме, ці праз ярыб, таксама можна пералічыць. Кожная ахвяра, яна важная. Таму дзякую ўсім, таксама тым, хто ўжо ахвяраваў на гэтыя мэты. Запрашаем наведваць нашу парафіяльную краму, там ёсць розныя рэчы, якія можна набываць. І таксама ад сённяшняга дня каталіцкую прэсу можна набыць пры выхадзе з касцёла пасля святой імшы. Міністранты альбо там іншыя парафіяне будуць стаяць пры выхадзе з касцёла. Мы аб'яўлялі ўжо не раз, што варта яе набываць, варта яе дзесьці проста браць, камусьці падарыць, нехта нешта прачытае цікавае і дзякуючы нам можа нешта даведаецца, ці можа навернецца і як-то наладзіць свае адносіны з Богам. Мы кожны месяц набываем гэтую працу, яна ўжо купленая, за яе заплачана, таму проста можна, калі хто не мае грошай, не хоча, можна проста ўзяць, але важна, каб яна была выкарыстана, каб яна не ляжала, не складзіравалася тут у нас у краме ці дзесь у іншым месцы. Проста бярыце, раздайце і камусьці падарыце, можа хтосьці там прачытае і нешта цікавае даведаецца, ці самі прачытаеце, бо часам шмат гэтай інфармацыі ў смартфонах, кампутарах, тэлебачанні, але не заўсёды хапае часу на тое, каб адкрыць кнігу ці прачытаць часопіс, а там сапраўды вартыя ёсць рэчы. У мяне хіба ўсё. Жадаю ўсім добрай нядзелі, добрага святкавання нядзелі добрага пастыра, бацькам і хростным Вікторыі таксама ўзрастання ў веры, патрэбных ласкаў ад Бога. Сёння важная падзея для вас усіх, таму няхай усім нам благаславіць Бог. Пан з вамі. Пахіліце галовы на благаслаўленне. Бог, які праз мёртвых паўстанне свайго адзінароднага Сына спаслаў вам дары адкуплення і усынаўлення, няхай благаславіць вас і напоўніць духоўнай радасцю. Адкупіцель Езус Христус, які назаўжды адарыў вас сапраўднай свабодай, няхай дасць вам удзел у вечнай спадчыне. Праз хрост вы з мёртвых паўсталі з Христом у веры. Няхай праведнае жыццё вас паяднае з ім у нябеснай айчыне. Благаслаўленне ўсемагутнага Бога, Айца і Сына і Духа Святога, няхай сыдзе на вас і застанецца назаўсёды. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дякуем Богу. Святы Арханёле Міхале, беражы нас у змаганні.
Собрать пахну свою пастырь злого духа, будь нам городы, князю войск